кажуць, кіраваць людзьмі мужчынская справа. У жанчын слаба развіта аналітычнае і стратэгічнае мысленне, яны занадта эмацыйныя, а эмоцыі, як вядома, перашкаджаюць справам. І ўвогуле, гэта такая складаная і няўдзячная справа – узначальваць вялікі калектыў у цяперашніх умовах. Для чаго гэты цяжар жанчынам? Канешне, жанчыны могуць працаваць, калі ім гэта падабаецца і гэта неабходна для іх сем'яў, але толькі на звычайных, не кіраўнічых пасадах. Вядома ж, гэта не так. У масавай культуры шмат прыкладаў стэрэатыпаў пра тое, што жанчыны дрэнныя начальнікі. Мы бачым гэта ў фільмах, серыялах і іншых творах. Успомніце Міранду Прыстлі ў «Д'ябал носіць Прада» ці гераіню Дженніфер Эністон у «Жудасных босах». Прыкладаў шмат. Ад дзяўчыны, якая працуе, і прапановы да папулярнага сіткома «Офіс». Мы бачым, што жанчына-кіраўніца ці дрэнная і некампетэнтная, ці халодная і жорсткая, ці ўвогуле вар'яцея, як у гульні тронаў. Беларускія ўлады таксама лічаць жанчын непрыдатнымі для кіраўнічых пасад. Паглядзіце, напрыклад, на нізкую колькасць жанчын на кіраўнічых пасадах, асабліва на вышэйшых узроўнях улады. Ва ўрадзе і ў выканкамах абсалютную большасць кіруючых пасад займаюць мужчыны. Афіцыйных абмежаванняў на прызначэнне жанчын на такія пасады няма, але практыка сведчыць пра тое, што ўлады аддаюць перавагу мужчынам. Ёсць нават юрыдычныя абмежаванні на працу для жанчын. Існаванне спісу забароненых прафесій для жанчын у Беларусі абмяжоўвае іх доступ да шэрагу сфер, якія лічацца небяспечнымі або фізічна цяжкімі. Хоць гэта тлумачыцца клопатам пра здароўе жанчын, у рэчаіснасці гэта абмяжоўвае магчымасці жанчын у прафесійным развіцці і значыць дабрабыце, а таксама паказвае на стэрэатыпнае ўспрыманне іх здольнасцей. Нарэшце, у Беларусі існуе значны разрыў, амаль 28% у заработнай плаце паміж мужчынамі і жанчынамі. Жанчыны, нават калі яны займаюць кіраўнічыя пасады, часта атрымліваюць менш, чым іх калегі-мужчыны. І гэта мы не кажам пра распаўсюджаныя ў беларускім грамадстве традыцыйныя гендерныя ролі, паводле якіх жанчыны павінны выконваць пераважна дапаможныя функцыі і клапаціцца пра сям'ю. Не тое, што мужчыны – натуральныя, прыроджаныя лідары і кіраўнікі. У Беларусі існуе сістэматычнае недаацэньванне жанчын у кіраўніцтве. Праз гэтую пастку можа пацярпець хто заўгодна, у тым ліку і вы. Гэтыя стэрэатыпы прыводзяць да дыскрымінацыі на рынку працы. Жанчын могуць не разглядаць на кіруючыя пасады або лічыць менш кампетэнтнымі ў параўнанні з мужчынамі. Такія падыходы негатыўна ўплываюць на самаацэнку жанчын. Калі яны сацыялізуюцца ў грамадстве, якое падтрымлівае гэты стэрэатып, яны самі пачынаюць у яго верыць, а гэта прыводзіць да зніжэння іх упэўненасці ў сабе. Некаторыя жанчыны нават адмаўляюцца ад кіруючых пазіцый, таму што лічаць сябе нездольнымі справіцца з такімі абавязкамі. Бо грамадства пераконвае іх у гэтым, а тыя, што згаджаюцца, адчуваюць сябе менш упэўнена, і гэта ускладняе іх працу і не прыносіць таго задавальнення, якое яны б маглі атрымаць. Так Беларусь страчвае патэнцыйныя таленты, не дае магчымасць жанчынам уплываць на важныя рашэнні і грамадскія працэсы. Ды і ўвогуле, такія стэрэатыпы шкодзяць усяму грамадству. Дарэчы, усе гэтыя стэрэатыпы не адпавядаюць рэчаіснасці. Шматлікія даследаванні паказваюць, што жанчыны могуць быць такімі ж эфектыўнымі кіраўнікамі, а часам нават больш эфектыўнымі, чым мужчыны. Спасылкі шукайце ў апісанні відэа. Акрамя таго, жанчыны звычайна валодаюць высокім эмацыйным інтэлектам і развітымі навыкамі камунікацыі, што робіць іх паспяховымі ў вырашэнні канфліктаў і пабудове здаровай карпаратыўнай культуры. Нарэшце, разнастайнасць на кіруючых пазіцыях
уключаючы гендерную разнастайнасць, паляпшае вынікі працы арганізацый. І не толькі арганізацый. Мы ведаем дастаткова прыкладаў жанчын, якія вельмі паспяхова кіравалі ці кіруюць краінамі і міжнароднымі структурамі. Як не трапіць у пастку гэтага стэрэатыпа? Я падрыхтавала для вас чэк-ліст. Запытайце сябе, ці звязваю я стыль кіравання з гендерам? Напрыклад, ці чакаю я ад жанчыны-начальніцы большай эмпатыі, мяккасці і разумення? Калі жанчына кіруе рашуча і мэтанакіравана, ці здаецца мне гэта натуральным? Ці хачу я, каб мной кіравалі толькі мужчыны альбо толькі жанчыны? Чаму? Ці дапускаю я думку, што праблемы на працы звязаныя пераважна з тым, што мой начальнік – жанчына? Ці ацэньваю я паводзіны жанчын на кіруючых пазіцыях больш строга, чым паводзіны начальнікаў мужчын? Ці ацэньваю я жанчыну-кіраўніка па асабістых якасцях, а мужчыну па прафесійных? І вось яшчэ парада. Старайцеся не прапускаць перадачу «Гендер-гэп» на Еўрарадыё. Там расказваюць пра тое, як глядзець на сучасную Беларусь праз гендерную лінзу, а не праз гендерныя стэрэатыпы.